Всем привет, дорогие друзья! И вновь я рад вас приветствовать на своем канале. Сегодня я хочу рассказать вам басню на белорусском языке. Шпашыны конфуз. Эдуард Волосевич. Байка. Шпака природа, а ні ў чым не абышла. І слых, і голас, і душу дала, і крылы для палёту, і шпак лятаў свае выводзіў ноты. Ды неяк, пабываўшы за мяжой, такіх акордаў і мелодый нахапаўся. У такое пер'е ён стракатае прыбраўся, што птушкі зачырыкалі наперабой, хто з зайздрасцю, хто з абурэннем. Па лесе гамана пайшла і зацікавіла арла. Ну, братка, пакажы сваё ты ўменне, а я паслухаю ў цяньку, прапанаваў арол шпаку. Тут і завёў спявак з натхненнем. То як калібр, то як какаду, то імітаваў фламінга, то тукана, то кошкай мяўкаў нейкую нуду, то ж ротам сыпаў барабана, аж водгуля грымела над ляском. Нішто сабе, займальна, заморскае схапіў ты дасканальна, а зараз заспяваеш шпаком. І дзіва! Не толькі варыяцыі і пералівы, шпак і мелодыю сваю забыў. Тады арол загаварыў з дакорам. Якая ганьба, ну і сорам! Спрадвеку птушкі славяць родны гай. А ты злятаў разок за мора, дык стаў не шпак, а папугай. Запомні, зарубі сабе на дзюбе, хоць 100 матываў іншых знай. А песней родную, мой любы, не пагарджай. Скажу на чысціню, як адсяку, не спадабляйся гэткаму шпаку. Спасибо за подписку и лайки.